Ужо шмат год Мінчукам абяцаюць вот-вось праз некалькі тыдняў ці месяцаў адчыніць трэцюю лінію менскага метрапалітэну. І вось зараз перад прэзідэнцкімі выбарамі казалі, што 9 жніўня адчыняць. Зараз мы паглядзім, ці атрымаецца ў них за некалькі дзён адчыніць гэтыя станцыі. Пагналі! Ось так па новых патрабаваннях робяць дарожкі з навігацыяй для слабабачушых. Болей за то, тут будуць веладарожкі. Аднак, ось як думаеце, за некалькі дзён яны паспеюць? Ну, тэарэтычна гэта можна зрабіць, але будзе, як заўсёды, страдаць якасць прац. Я чалавек, які жыў у горадзе, дзе 2 разы праходзілі дажынкі, ведаю, аб чым кажу. Ось той самы ўваход. Бачыце, якія цудоўныя шрыфты, пра якія казалі дызайнеры, што вельмі не цудоўныя. Ну і зялёны колер, ім адзначаецца трэцяя лінія. Такі ўваход. Ліфт ёсць, сістэма спайдераў, якая трымае шкло. Ну, з большасці пляцоўка вакол станцыённага комплекса падрыхтована. Бачна, што рабілі хутка, не занізілі бардзюры. Па заканадаўству яны павінны быць заніжаны. І зараз такую вось нагрузілі сумесь каменняў і асфальту. Вельмі цікава. Вуліца гэта не такая шматлюдная, шматаўтамабільная, але яе пашырылі вельмі. І, як мы все ведаем, пашырэнне дарог гэта не заўсёды добра. А калі пашырэнне дарог больш, чым патрабуе гэтага сітуацыя, то гэта вядзе да ДТЗ, да аварыяў. Удалі мы можам бачыць вельмі цудоўны Мінск-мір у косках цудоўны. Ну і зараз тут яшчэ змеце будаўнічае. Тут яшчэ ўсё рыхтуюць, малююць і гэтак далей. Гэта самая падрыхтованая станцыя з трэцяй веткі, самая дабудаваная за ўсіх. Як бачым, заўсёды ідуць працы. Бачна, што будаўнікі амаль не сышлі. І вось і станцыі выходзяць нейкія працаўнікі і гэтак далей. Ці патрэбна была ввогуле Менску трэцяя лінія метро, гэта вялікае пытанне, таму што, ось, напрыклад, на вуліцы Жуковскага не такі бальшы пасажырапаток. Больш затое большасць трэцяй лініі гэта не такі вялікі пасажырапаток, як нават на самых незагружаных станцыях второй ці першай лініі. І тут было бы разумнее рабіць хуткасны трамвай ці метратрам і іншыя сродкі, чым укладвацца в такую велізарную і дарагую інфраструктуру. Але мы ж вялікая краіна, поэтому такія вось панты. Я лічу трэцюю лінію пантамі. 4-я лінія больш была бы патрэбна гораду, чым 3-я. Калі казалі пра падрыхтоўнасць самой лініі унутры, то зусім недавно запусцілі пробны цягнік, але там была некая з'ява з замыканнем, дагэтуль былі нейкія праблемы з пускавой рамай, якая зачапілася нібыта за нейкі цюбінг. Таму ведаеце, пішыце ў каментарыях, лепш рабіць інфраструктурныя аб'екты, калі яны падрыхтованы, калі яны ўжо гатовы, ці па нейкія такія вялікія даты, 7 дзень рэвалюцыі, ці там выбары, ці гэтак далей. Такія вось. Я лічу, маё асабістае меркаванне, што гэта панты, калі робяць к такім вялікім датам, заўсёды горшыцца якасць, заўсёды губляецца нейкія рэчы, і потым гэта вядзе не толькі да незручнасцяў, а бывае яшчэ і да дрэнных выпадкаў, да катастрофы і гэтак далей. Як-то так. Ну, але Жуковская цалкам гатовая, але тут патрэбна яшчэ праца не на некалькі дзён. Дакладна. Шмат разоў вы прасілі ад мяне, калісьці беларускі урбаніст пачне рабіць беларускамоўныя ролікі. Вось гэты момант настаў. А яшчэ будзе ролік, дзе я буду адказваць на вашыя пытанні. На ўсе пытанні адкажу, калі яны адэкватныя.
Таму пішыце ў каментарах свае пытанні, я іх паціху збіраю. Потым будзе ролик, дзе я на них буду адказваць. Каментары тут. Дыспетчерская станцыя Дружная. Гэта быў велізарны хаб яшчэ да будаўніцтва вакзальнай станцыі, але зараз ён будзе толькі мацней, таму што гэта перасадка паміж двух станцый метрапалітэна, двух лініяў, плюс шмат аўтобусаў, тралейбусаў, электробусаў, якія расходзяцца па ўсяму гораду. Цікава, як будуць тут рабіць гэты хаб. Па-новаму, па урбаністыкі ці як заўсёды абыякава. Як бачыце, тут такі лагер, дзе будаўнікі складуюць свае нейкія рэчы, тэхніку, гэтак далей. І ўсё на месцы, на яго уборку ідзе амаль тыдзень. Таму не ўпэўнен я, што поўнасцю адчыняць трэцюю лінію праз некалькі дзён. Вельмі не ўпэўнен. Побач са станцыяй таксама будуецца велізарны гандлёвы цэнтр Мінск Сіці Ворлд. Ужо каторы раз хочуць пабудаваць так званы Сіці ў Мінску, але спачатку гэта быў раён хмарачосаў, а зараз гандлёвы цэнтр. Неяк так. Вось сам уваход у вакзальную станцыю. Там будзе самая мелказалегальная станцыя ў метрапалітэне, амаль што на вуліцы. Калі адчыняць, я адразу гэта ўсё засніму. Але, як бачыце, гэта праца не на некалькі дзён. Тут спачатак будаўніцтва і канец будаўніцтва. Ужо колькі раз карэктарам замазвалі гэтую лічбу, але зараз ужо іншае дзесяцігоддзе. Таму першы участак трэцяй лініі гэта Даўгабуд. Як бачым па будаўніцтву транспартнага хабу ля вакзальнай, дакладна за некалькі дзён яны гэта ўсё не пабудуюць. Калі будзе адчыненне, то гэта будзе не сапраўднае адчыненне станцыі, а такая фасадная тэма дзеля цікавай даты. Таму што большасць пляцоўкі ля Дружнай не упарадкавана. Мяняецца схема руху аўтатранспарта, аўтобуснага транспарта. Тут будуць прыпынкі, як бачна з таго, што робяць. А вось гэта велізарнае, як калі бачна навесы, гэта не прыпынкі, гэта будзе такая сістэма перасадкі сухіх ног. Калі людзі могуць з метро на вакзал ці з метро да астановы грамадскага транспарта ісці ў дождж нават, і у іх будзе дах над галавою. Навесы сухіх ног робяцца. Будзе добра. Вось гэта добрая з'ява. І вакзальная, гэта самы вялікі ТПУ будзе ў горадзе. Яго трэба рабіць дасканала, а не к нейкім вялікім датам. Разумееце? Вось такія кругі, можа, тут будзе ў гэтых колах нейкія сядушкі, тады будзе вельмі зручнейша. Але мы не ведаем, што. Глядзіце, тут нейкія такія дрэвы. Мабыць, такія іскусственныя штучныя дрэвы будуць. Ці нейкія іншыя такія, бачыце, іх ужо усталёўваць хочуць арт-аб'екты. Гэта цудоўна. Таму што транспартныя хабы павінны быць не толькі хабамі, але мець такую функцыю нейкага культурнага месца, дзе людзі любяць праводзіць свой час. Вось так выглядае набліжэй штучнае дрэва, такі арт-аб'ект. Найлепш, каб тут былі сапраўдныя дрэвы, але вось, як бачыце, з перахода ў станцыю Леніна на Дружную таксама робіць такую канцэпцыю сухіх ног, такі цікавы навес. Таму зараз вельмі хутка ўсё робяць, але я не ўпэўнены. Я больш за тое ўпэўнены ў тым, што не паспеюць адчыніць трэцюю ветку 9 жніўня. Вось такі вельмі доўгі калідор між вакзалам, між станцыяй плошча Леніна і ТПУ Дружная, але перасадка паміж першай і трэцяй лініяй будзе знатна дліннейшай, знатна даўжэйшай, і там будуць выкарыстоўвацца травалатары, там будуць меншыя па памерам тунэлі аднабаковыя, але пасля адкрыцця я вам все пакажу. Мы набліжаемся до наступнай станцыі, плошча Францішка Багушевіча, і тут, як мы бачым, ваўсю кіпіць праца,
і робяць дорожкі дзеля пешаходаў, дзеля раварыстаў. Вельмі цікава зроблена. Колькі раз казаць, што раварыстам не патрэбна плітка, а патрэбны асфальт, што трэба как-то фізічна аддзяляць ровары ад людзей, гэта не робяць. Але, дзякуй, з'явіліся такія роварныя светлафоры. Добрая з'ява ці дрэнная? Добрая. Але дрэнная з'ява ў том, што гэты пераход, я так разумею, пераносіць ад той колавай развязкі, якая была. То есть, як і ў Гомелі на вуліцы Кірова, будзе пераход за 100 метраў ад самого сакрыжавання, што вельмі павялічыць маршрут пешаходаў і раварыстаў. У нас у Менску, на жаль, галоўнае гэта аўтамабіль, а не чалавек. Але у добрых гарадах галоўнае чалавек, а потым ідзе аўтамабіль, асабліва ў цэнтры гораду. Вось такія новыя з'явіліся электракалабайкі. Цікавая рэч. Пакатайцеся як-небудзь. Вось такая хуткасць, такая спешка, калі праводзяцца будаўнічыя работы, яна, на маю думку, вельмі дрэнная. Добра, каб все было ў свой час, але трэцюю ветку ўжо каторы год пераносіць. Таму не ведаю, калі тут у свой час, а калі не. Нават я бачу зараз і дзверы ў трэцюю ветку адчынены, але на іх пускаць не будуць. Вось пераход, который потым зачынят. Як-то так, пераходы ўсё далей, рухацца пешаходы ўсё незручней, а аўтамабілісты радуюцца. Недоўга ім радавацца, потым будуць шмат пробак і іншых дрэнных з'яў для горада. Калі робяць дзеля грамадскага транспарта такія дарагія аб'екты, як метрапалітэн, то трэба думаць і аб іх карыстальніках, аб пешаходах, але гэта не робіцца. Вось цяпер плошча Францішка Багушевіча колавая. Ну і такія ўваходы, дызайнеры ўжо казалі сваё меркаванне пра них. Неяк так. Гэта праспект Дзяржынскага. Тут таксама, думаю, перанесуць пераход ці пашыряць дарогу. У нас устойлівая вера ў тое, калі будзе болей шырокая дарога, то ўсё паедзе. Насамрэч так не адбываецца, і гэта ўжо зразумелі у большасці краін сусвету, а ў нас не разумеюць. Ну і я так разумею, што ёсць лобі, якое хоча будаваць ўсё больш дарог, каб было дзе рабіць грошы. Плошча Францішка Багушевіча не гатовая да адкрыцця 9 жніўня, як і іншыя станцыі. Я так лічу, што падчас адчынення дэлегацыя пойдзе па падрыхтаванаму маршруце, дзе ўсё будзе добраўпарадкавана, дзе ўсё будзе гатова, а насамрэч, калі гэтым пачнуць карыстацца людзі, калі яны вырашуць зараз лінію адчыняць, то гэта будзе вельмі незручна, гэта пагоршыць імідж метрапалітэна. Людзі будуць казаць, што трэцяй ввогуле незручна карыстацца, і потым больш людзей будуць карыстацца іншымі сродкамі транспарту. Калі такі велізарны аб'ект, як аб'ект грамадскага транспарту, аб'ект метро адчыняецца, то павінна у людзей быць добрае стаўленне, як яны прыйшлі, каб они прыйшлі і ім было зручна. А ў нас все робіцца дзеля вышэйшых сілаў, таму дзеля вялікіх дат, таму гэта не ўлічваецца. Але могуць і перанесці на дзень гораду, напрыклад, адкрыццё. Як бачна, апошні год змянілася і светлафорная, дарожная інфраструктура. Светлафораў стала па некалькі, яны над кожнай паласой, як у Амерыцы. Гэта цікава, з'явіліся такія цікавыя канструкцыі, якія гэта ўсё трымаюць. Неяк так. Вось. Але людзі, якія будуць карыстацца метрапалітэнам, они будуць выходзіць адразу на вялікі асфальтавы пляц, дзе незручна хадзіць, незручна карыстацца гэтай прасторай. Каб перайсці дарогу, трэба уходзіць на 100-200 метраў ад скрыжавання, ну і
гэта будзе горшасць пешаходнаму руху і горшасць пасажырапатоку ў гэтым метро. Побач з вялікімі транспартнымі аб'ектамі должна быць перш за ўсё пешаходная інфраструктура. Павінна зручна быць пешаходу, а не аўтамабілю. А тут, зрабілі, як кажуць. Але будзе незручна. Як бачыце, да адкрыццём тут і не пахне. Што можна уявіць, новая плітка на веладарожцы, не рэльефная, ўжо добра, будзе значна зручнее раварыстам. Але асфальт я лічу больш танным і больш зручным для раварыстаў, для роварных стужак, чым плітка нейкая. Вось бачыце, яна тут такая вось без вялікіх такіх рэльефных швоў, болей зручная. Ужо добра, але трэба лепей. Заўсёды трэба дамагацца больш лепшага для гораду. Я іду амаль ужо паўкіламетра адтуль і датуль. Зараз пабачыце. Вось датуль няма ніводнага пешаходнага пераходу. І чалавек, які, напрыклад, хацеў туды павярнуць, ён патрэбен доўга ісці. Кожны год пешаходам становіцца меней зручна ў Менску. Всё больш і больш для пешаходаў робяць перашкод. Калі у сэнсе раварыстаў стала крыху лепей, у сэнсе пешаходаў Мінск всё болей незручны. Всё болей ён зручны для асабістага транспарту. Гэта дрэнна. Ніякі удобны горад не можа быць удобен толькі для аўтамабіляў. Калі ён вельмі удобны для аўтамабіляў, то гэта неудобна для ўсіх астальных. Апошняя станцыя першай чаргі гэта таксама перасадачная станцыя юбілейная. Самая глыбокая станцыя будзе ў менскім метро. Больш за тое кажу, што яна будзе самая складаная, на самая недабудаваная была заўсёды, калі ішло будаўніцтва. І зараз мы бачым, што тут пакуль што ёсць будаўнічы гарадок, працуе тэхніка, але калі дабліжацца да самой станцыі, то ўжо амаль все падрыхтавана. Вось такі тэхнічны ўход на юбілейную, таму што галоўны ўход будзе з боку станцыі Фрунзенская, і другі ўход вырашылі не рабіць. Як-то так. У мэтах эканоміі сродкаў шмат ад чаго адмовіліся, але ўсё роўна сарвалі ўсе планы, усе даты, дэдлайны і гэтак далей. І адразу мы бачым такую дурную з'яву, калі вельмі пашыраюць тыя дарогі, дзе гэты трафік не патрэбны. Невядома ввогуле, чаму гэта робіцца, але гэта горшасць бяспекі, павышае сярэднюю хуткасць на гэтай дарогі і больш прыходзіць ДТЗ, я ўжо казаў пра гэта. Ввогуле, як бачыце, не да канца ўсё гатова, але казалі, што адчыняць гэтую ветку праз некалькі дзён 9 жніўня. Я разумею так, што гэта не атрымаецца, што трэцюю лінію ці штучна адчыняць, ці яе адчыняць к дню горада 1 верасня, дню Мінска. Неяк так. Таму, як бачна, к вялікай даце 9 жніўня не паспеюць адчыніць такі вялікі аб'ект, як трэцюю лінію, але вырашылі адчыніць з помпай нешта іншае. Што жа іншае? А іншае гэта атамную электрастанцыю, якую планавалі адчыніць праз год. Та-дам! А ввогуле, калі адчыняць трэцюю лінію, тады я зраблю цікавы ролик, таму подписывайтесь на мяне, я распавядаю пра транспарт, пра градабудаўніцтва, пра урбаністыку, пра утульныя грамадскія пляцоўкі. Подписывайтесь на меня, распаўсюджвайце ролик. Дзякуй вялікі.